Стаяў сакавік 1999 году. Віктор Ганчар толькі-толькі выйшаў на волю, адседзеўшы 10 сутак у СІЗА. Там яго натуральна катавалі, то бок падвешвалі за рукі ў наручніках да нейкай балкі. Пра гэта палітык шчыра і фактурна распавёў у інтэрв'ю нашай Ніве. Бо год быў вельмі яскравы і знакавы, канец законных паўнамоцтваў Александра Лукашэнкі. У тым інтэрв'ю на пытанне журналіста, навошта ісці на такія рызыкі і пакуты, Ганчар спакойна адказаў: няма праблема выбару. Для мяне асабіста ён зроблены даўно. Гэта праблема выбару маёй краіны. А я просто не хочу жыць у месцы, дзе пануе беззаконне і жудасны садызм. Праз паўгады Ганчара выкрадуць і заб'юць. Сумнявацца ў гэтым заб'юць, нават калі хочацца, дык і не атрымліваецца. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Вялікі дзякуй, што няблага так паглядзелі відос пра спадара Геннадзя Карпенку і пазначылі сваё жаданне паглядзець нешта падобнае пра спадара Ганчара. Вы прасілі, мы робім. Поехали. Ганчар сам саслучаны, вучыўся на юрфаку БДУ, скончыў яго з чырвоным дыпломам, далей аспірантура, далей абарона кандыдацкай, дысертацыя ў 1986, and so on. Галоўнае, у чалавека заўжды мелася прага быць першым і лепшым. Зараз будзе спасылка на хакей. Першы не заўсёды лепшы. Кажуць, пераможца па характары, выкладаў і быў зоркай, натуральна зоркай у сваім эканамічным універы. І гэта яшчэ адзін вельмі важны поінт – харызма. Ён ачароўваў студэнтаў і студэнтак манерай гаварыць. Пазней, як сведчыла жонка, проста перарос этап выкладчыка і пашоў далей. Канешне ж, начытаны і інтэлігентны, хаця заўжды казаў, што інтэлігентам з'яўляецца толькі ў першым пакаленні. Жонка ўзгадывала, што шмат чытаў, любіў Булгакова і Шамякіна, а часам у ейнага мужа даводзілася адбіраць кніжку, бо хацеў бавіць час такім чынам цягам усёй ночы, а на працу ў выніку пайшоў бы невыспаны. Жонка Ганчара, дарэчы, паходзіла з Расіі, але Віктор нагаворваў ёй, маўляў, ведаць беларускую мову – гэта must-have. Нават калі ты не карыстаешся ёю ў штодзённасці. На досведку кар'еры Віктора часцяком параўноўвалі з піцерскім мэрам Сабчаком, дарэчы, першым палітычным шэфам Владзіміра Пуціна. Маўляў, Віця наш Сабчак. А той Сабчак быў папулярным дэмакратам і таксама быў вельмі красамоўным і прэзентабельным, так бы мовіць. Такая вось посткаланіяльная звычка беларусаў параўноўваць усё з Расіяй, ад якой, мяркую, нам трэба пазбаўляцца. Але сёння не пра гэта. Плюс тут ёсць кардынальная розніца. Сабчак любіў грошы і раскошу, агромістыя кватэры, розныя даражэзны антыкварыят і гэтак далей. Ганчар жа заўжды жыў сціпла. Ёсць кадры з яго кватэры ў блокавым доме ў Менску, і там абсалютна шэры постсавецкі інтэр'ер і аніякай раскошы. Не тое, каб раскоша гэта дрэнна, але тут важны іншы момант. І нават крутой тачкі ён сабе дазволіць не мог. Забегаючы наперад, у 99-м той джип, які фігуруе ў справе пра забойства і выкраданне, належаў не Ганчару, а ягонаму сябру, бізнесоўцу Красоўскаму. То бок, карупцыя – гэта не пра Ганчара, хоць чэл і займаў рэальна топавыя дзяржаўныя пасады. 1990. Вельмі пераломны для нашай краіны час. Ганчар абіраецца дэпутатам у Верхоўны Савет БССР, і там яго адразу заўважаюць. Тады ж ідзе ў каманду да Карпенкі, кіраўніка маладзечна, пра якога ў нас была адмысловая серыя. Калі вы яе яшчэ не глядзелі, калі ласка, паглядзіце і упадабайце. Ну, калі спадабалася, зразумела. І таксама падпішыцеся на канал. Для нас гэта вельмі і вельмі важна. Не так даўно нас тут стала 11 000, і я лічу, што гэта вельмі круты паказчык. З тым Геннадзём Карпенкам Ганчар разам пабудавалі маладзечанскі цуд. Далей вось гэты эпізод з Лукашэнкам і яго камандай. Ён насамрэч не такі просты, там ёсць у чым разбірацца. Ганчара апісваюць як прагматыка. Верагодна, ён адчуў, што Лука гэта ў гэты самы момант матор. Таму, прынамсі, часова можна папрацаваць разам. А кажуць, што Лукашенко нават бываў у Ганчара ў гасцях у бацькоўскім доме. То бок, высокі атрымліваецца ступень даверу. ХВ, ці гэта было сяброўства, але вельмі падобна на нейкі там таварыскія адэкватныя стасункі. Маці Віктора Ганчара, спадарня Валентина, потым узгадывала: вось тут сядзеў Лукашенко, называў мяне мамай, гладзіў па руцэ і казаў: я Віктора ніколі не кіну. Пасля знікнення сына ў 99-м годзе маці звярталася да таго ж самага Лукашэнкі. Узгадайце маю дабрыню, прастату, а таксама гасціннасць у адносінах да вас. Дапамажыце вярнуць мне сына. Слухайте, я хочу зрабіць крышку лірычны адступ. Я разумею, пра што наш канал, які накірунак гэтага канала, нас можна абвінавачваць у нейкай тэндэнцыйнасці.
Але сярод мярзотных рэчаў, якія рабіла ўлада і прынамсі сам Лукашенко, мне падаецца, што вось гэта недзе ў топ-3. Далей, Ганчар, дарэчы, сыграў ракавую ролю ў тым самым 94 годзе, калі справа дайшла да выбараў, таму што быў цэнз. Прэзідэнтам можа стаць чалавек, якому панад 40 гадоў. А Лукашенко тады не дацягваў да гэтага ўзростага цэнзу. Тады Ганчар звярнуўся да дэпутатаў з прапановай панізіць планку да 35 са словамі: «Вы што, баіцеся Лукашэнку?» То бок так узяў на понт, такі вось хітрык. Дэпутаты прагаласавалі за тыя 35, а далей вядома, як было. А яшчэ адно, дарэчы, у нас ёсць адмысловы выпуск пра выбары 94 года. Калашка, праглядзіце яго і падпішыцеся на наш канал. Па сведчаннях Федуты, Ганчар у той кампаніі не быў мега актыўным. Хутчэй проста пазычыў сваё імя Лукашэнку, каб той яго лічыў сваёй камандзе, то бок каб імідж працаваў на патэнцыйных выбаршчыкаў. Пішуць, Ганчар бачыў сабе прэм'ерам з намерам пасля стаць прэзідэнтам замест Лукі, бо той жа не аб чым. Прыйшоўшы да ўлады, Лукашенко сапраўды прызначыў Ганчара віцэ-прэм'ерам, што таксама немала. Але вельмі хутка Ганчар пакінуў сваю пасаду. Глядзіце, прызначаны 22.07.94, а зняты 12.12.94, то бок, паўгады. Ганчар сам напісаў заяву. Быў разгон па тыпу Віктор не мог спрацавацца з вельмі спецыфічнай камандай Лукашэнкі. А спускавым момантам стаў эпізод, калі Лука не прыняў свайго нібыта сябра і віцэ-прэм'ера, бо быў заняты прымеркай гарнітура разам са сваім сябрам Цісянковым. Вось такая крынжаціна. Цікава паразмаўляць пра рэаліі таго часу. Атрымліваецца, што Ганчар, які супраць Лукашэнкі, сышоў з яго каманды, прычым там не ў бізнес, ці на лецішча там сажаць памідоры і піць піва, але ў апазіцыю, сапраўдную апазіцыю. У аб'яднанай грамадзянскай партыі Віктор стаў чальцом палітсавета. І пры гэтым адначасова з'яўляўся старшынём эканамічнага суда СНД, то бок займаў вельмі і вельмі значную пасаду. Увесну 1995-го Ганчар быў абраны яшчэ і дэпутатам Верховнага Савета 13-го склікання. А зараз крышачку экшэна. Прыблізна ў той перыяд, не прыблізна, а ў той перыяд, у адну з чэрвеньскіх ночаў 1995 года яго аўто абстралялі на вуліцы Куйбышева ў Менску. Пагоня, стрэлы, сапраўдны баевік у дэкарацыях горада-героя Менску. Ганчар меўся сядзець на задняй сядушцы, як звычайна, але тым разам замест яго там знаходзілася памочніца дэпутата Кацярына Антонік. Яе параніла стрэлам. Высветлілася, што стралялі менты, бо, маўляў, у машыне маглі знаходзіцца злачынцы. Вось маглі знаходзіцца, а вы страляеце сапраўднымі кулямі. А машына, з якой стралялі, нібыта належала СБП, службе бяспекі прэзідэнта. Гэта таксама вельмі значны момант, бо на тым першым этапе 95-96 гады розным такім лайном, як правіла, займаліся СБП, а не КДБ, унутраныя войскі ці губазік. Дарэчы, такой структуры наогул яшчэ не было. Меўся аналаг, які займаўся чыста крыміналам. То бок, краіна і нават сілавыя структуры яшчэ не былі ў руках адной асобы. І справа з тым замахам не дзіўна вельмі замялася, хоць па факце гэта, напэўна, першы рэальны замах, калі не лічыць спектакль з Александром Григорьевичем Лукашенко ў Лёзна і яго светлым касцюмам адмысловым на палітыку ў найноўшай гісторыі пасля 1991 года. Ганчара тое не спыніла ў кожным разе. Больш таго, у 96-м ён стаў старшынём ЦВК, то бок папярэднікам Лізі Ярмошнай. Але пра гэта крышачку пазней, а пакуль адаб'емся. Ганчар на сваёй пасадзе пайшоў з Лукашэнкам у вельмі вострую канфрантацыю. Всё гэта вылілася ў эпізод у лістападзе 96-го, калі АМАП захапіў ЦВК, натуральна захапіў. Ёсць відэа, дзе Ганчар распінаецца перад ментамі, бо гэта ж на той момант яшчэ было нейкае дзікунства. Высветлілася, што за гэтым усім працэсам стаіць Навумаў, тагачасны кіраўнік СБП, пра які мы казалі, а ў далейшым галоўны мусар краіны. У будынак не пусцілі нават Шарэцкага, які на той момант быў старшынём Верховнага Савету. То бок другім пасля прэзідэнтам чалавекам у дзяржаве. Гэта калі афіцыйна. Канешне, юрыдычна Лукашенко не меў ніякага права здымаць Ганчара, бо яго прызначаў і мог зняць толькі Верховны Савет. Але гэта ўжо нікога не цікавіла. Так, цытуючы Сямёна Шарэцкага, у краіне пачаўся захоп улады. То бок 14 лістапада 96-го у нейкім сэнсе вельмі знакавая дата для найноўшай гісторыі Рэспублікі Беларусь.
хаця Рэспубліка Беларусь хірово гучыць проста для Беларусі. Вот так. То бок, 14 лістапада 1996 года у нейкім сэнсе знакавая дата ў найноўшай гісторыі нашай краіны. Наогул гэта хіба быў моцны і слабы бок Ганчара адначасна. Ён юрыст, вельмі добры юрыст, то бок законнік. І сваю стратэгію барацьбы з дыктатурай, якая, на жаль, расла і крэпла на вачах, ён спрабаваў выбудоўваць законнымі метадамі праз розныя юрыдычныя лазейкі. Нечым падобна на рыторыку бабарыканцаў у 2020 годзе. На жаль, і на пачатку 90-х і ў 2020-м гэта зразумела да чаго прывяло. Ні да чаго. Ганчар спрабаваў зладзіць Лукашэнкі імпічмент за ягоныя парушэнні Канстытуцыі, зразумела, незаконнай спробы яе змяніць. Праз рэферэндум восені 1996 года па падаўжэнні сваіх паўнамоцтваў. Чарговы амбітны праект альтэрнатыўнага ЦВК гэта 1998 год, які Ганчара ўрэшце і пагубіў, на жаль. То бок, дэпутаты Верховнага Савета, якія засталіся вернай Канстытуцыі 94 года і не прызналі лукоўскі рэферэндум 96-го, прызначылі Ганчара кіраўніком альтэрнатыўнай выбарчай камісіі, якая планавала ладзіць альтэрнатыўныя прэзідэнцкія выбары ў 99-м. Як яно і мела быць храналагічна, улічваючы выбары 94-го года. Тэрмін скончыўся, у краіне, атрымліваецца, было падабенства до двое уладдзе. Прынамсі, два ЦВК адначасна. Адзін з Ганчаром, а іншая з Ярмошынай. На выбары мелі пайсці Міхаіл Чыгір і Зянон Пазняк, які ўжо знаходзіўся ў эміграцыі. Ну і тут ёсць гісторыя, нібыта зверху да Ганчара прыехалі чувакі з прыгожанькім такім кейсам, у якім знаходзілася $300 000. Маўляў, Віцёк, заканчвай гэта ўсё і выходзь з гульні. Слухайте, у нас папярэдні выпуск пра Джахара Дудаева, і там быў таксама такі ж самы эпізод, толькі ў выкананні расійскай улады. Мне падаецца, што ўсе дыктатуры крышачку не разумеюць, што варушняк ладзіцца не за грошы і што існуюць рэчы на некалькі парадкаў вышэй. Дык вось, зразумела, што Ганчар адмовіўся ад той прапановы. Тыя альтэрнатыўныя выбары, зразумела, праваліліся, бо, на жаль, чынавенскі апарат дзяржавы быў ужо ў цэпкіх лапішчах вядома каго. Але Лукашэнку, паходу, ўсё гэта драконіла вельмі і вельмі сур'ёзна. Ну і як паказвае гісторыя, на жаль, мы ведаем гэта ўжо цяпер, ён ніколі сваіх крыўд не даруе. Калі зірнуць на апазіцыю таго часу, то гэта вельмі сур'ёзныя людзі. Напрыклад, былы прэм'ер Міхал Чыгір, былы міністр МУС Захаранка, той самы паспяховы былы мэр Карпенка, ну і, канешне, турбаактыўны Ганчар. З імі з усімі паслядоўна, акуратна, метадычна, спакойна расправіліся за адзін толькі 1999 год. А вось, дарэчы, цікавае адступленне на нацыянальную тэму, бо часам можна пачуць, тыпу, Ганчар, гэта постсаўковы чалавек, плюс расійскамоўны, плюс лукашэнкаўскай каманды і азначае нібыта такі самы, як той. Але ж не. Ёсць ягонае інтэрв'ю за 99 год, дзе у чалавека пытаюцца пра інтэграцыю з Расіі. Гэта адказ Віктара. Такое пытанне для мяне на сёння абсалютна абсурднае. У нас ёсць свая краіна і свой дом. І гэтыя словазлучэнні не банальныя. Натуральна, што любы нармальны беларус стараецца навесці парадак у сваім доме. 25 лютага 1999 году пасля паседжання альтэрнатыўнага ЦВК Ганчара ў чарговы раз папярэдзілі. А гэта тая гісторыя, якую мы распавялі на пачатку. У Віктара быў мабільны тэлефон, і ён паспеў набраць Чыгіру, тыпу мяне акружылі і выцягваюць з машыны. Існуюць кадры, на якіх яшчэ не зніклы на той момант Захаранка і яшчэ не пасаджаны Чыгір каля машыны Ганчара з разбітым шклом выстаўляюць, мякка кажучы, прэтэнзіі ментам, а менты ты маўчаць. Папярэдня Ганчара сапраўды жорстка затрымалі і праз вакно выцягнулі з ягонай машыны як асабліва небяспечнага злачынцу. Тады Ганчара на 10 сутак запіхнулі ў ізалятар, падвешвалі за рукі ў кайданках, той трымаў сухую галадоўку, яго сілы спрабавалі карміць, накачвалі глюкозай і гэтак далей. А праз 10 сутак нават не выпусцілі з акрэсціна, а тупа выкінулі недзе ў сугроб паўжывога. На той момант гэта яшчэ не з'яўлялася нормай, мякка кажучы. Ну і зноў жа існуе відэа, на якім Ганчар пасля ляжыць ледзьве жывы дома, а жонка ў слязах размаўляе з журналістамі.
Ну і вось якая пасля атрымалася храналогія. 30 сакавіка, за дзень да рэгістрацыі кандыдатаў на альтэрнатыўныя выбары, садзяць Чыгіра. Нібыта за злоўжыванне службовымі паўнамоцтвамі. 6 красавіка загадкаў памірае Геннадзь Карпенка. 7 траўня па дарозе дадому знікае Юрый Захаренко. Ну і ў такой атмасферы гэта, напэўна, варта разумець. Ганчар не эмігруе, а працягвае як таран ісці наперад. Хоць, напэўна, і разумее, што снарады падаюць ужо занадта блізка. Згодна колішняму спецназаўцу Гараўскаму, яго групе патлумачылі, па тыпу у Ганчара меўся 100% кампрамат на адхіленне Лукашэнкі. Верагодна, гэты самы кампрамат Ганчар і меўся агучыць на пашыранай сесіі парламента 19 верасня 99 году. Так, 16 верасня аб 11 вечара на выхадзе з лазні ў Менску на вуліцы Фабрыцыюса былі выкрадзеныя Ганчар і Красоўскі. Больш іх ніхто ніколі не бачыў. Апісанняў выкрадання і версіяў забойства даволі шмат у сеціве. Калі вы хочаце, каб мы гэта неяк аб'ядналі ў адзін прадукт, такі true crime ролик, дык напішыце, калі ласка, у каментарах, мы ўсё чытаем і прыслухоўваемся. Тую справу нават спрабавалі расследаваць шчыра і без іроніі. Паўлючэнку коротка пасадзілі, але пасля хуценька выпусцілі. То бок, ужо тады, у 1999 годзе, часам было не да законаў. І не трэба думаць, што гэта ўсё з'явілася пасля 2020-х. У далейшыя гады лозунг «Дзе Ганчар?», «Дзе Захаренко?», «Дзе Красоўскі?» доўга быў на ўзбраенні падчас апазіцыйных акцыяў, а таксама ў загалоўках незалежных СМІ. З лукоўскага ж боку час по час гучалі рэплікі па тыпу «Палітыкі гэтыя вашыя насамрэч эмігравалі і ляжаць сабе на замежных курортах і адпачываюць». Так, прынамсі, казаў Зімоўскі, гэта папярэднік Азаронка ў 2000-х. Родныя нейкі час спадзяваліся, шчыра спадзяваліся, што іхнія блізкія, жывыя, можа быць, у турме і яшчэ хуценька выйдуць, але ніхто не выйшаў і нікога не знайшлі. Пасля яно ўсё проста забылася. Давайте паспрабуем сфармуляваць нейкую мараль. Ганчар яшчэ адна згаслая зорка беларускай палітыкі. І тут можна намаляваць две высновы. Першая, Віктор, як мы казалі, быў законнікам, то бок спрабаваў гуляць па закону з тымі, хто гэтыя законы тупа не вызнае. Ён гуляе ў шахматы, а яму б'юць гэтай самай шахматнай дошкай па галаве. Віктор усё рабіў нібы правільна, але пралічыўся ў разуменні свайго суперніка. Бо там не шахматыст, а скот, які разумее толькі мову сілы. Другой момант. Няма злачынстваў без тэрміну даўнасці. Зараз, зразумела, актуальны зверствы 20-го году і пасля. Напрыклад, забойствы Тарайкоўскага, Бандарэнкі і іншых. Але кожнае злачынства мае быць пакаранае. І ў гэтым акурат ёсць сіла закону, у які так шчыра верыў Віктор Ганчар. Ну, неяк жа Ізраіль праз дзесяцігоддзе выцягвае тых, хто забіваў яўрэяў падчас вайны, нават калі ім ужо па 95 гадоў. Я, дарэчы, вам шчыра раю кніжку «Масад». Я недавно, калі вярнуўся з Украіны, яе прачытаў, там апісаны акуратненька і вельмі цікава ўсе акцыі гэтай структуры. Ну, у прынцыпе, так мае быць і ў нас. Аднаўленне законнасці пачынае з расследавання ўсяго таго гаўна, якое было зроблена пасля 95-96 гадоў, калі наша краіна перастала быць дэмакратычнай. Таксама я дадам ад сябе, што Беларусь – гэта край вельмі цікавых, таленавітых і інтэлігентных людзей. Мы заслугоўваем не пастуха ва ўладзе, а сапраўды нашага прадстаўніка, такога ж цікавага, інтэлігентнага і паважаючага закона. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Калі вам спадабаўся відос, калі ласка, пастаўце падабайку, напішыце камент і распавядзіце пра яго ў сваіх соцсетках. Калі вам падабаецца цыкл пра зніклых палітыкаў, на жаль, ён гэты спіс не абмяжоўваецца, калі ласка, напішыце. Зразумела, што наступным напрошваецца спадар Юрый Захаренко. Дзякуй вялікі за прагляд. Ну і давайце беларусець разам.